Про счастливого человека. Габрейская казка. Давным-давно жил себе король. У него была одиная дочка. Вельми пригожая, вельми разумная, вельми милая. Только вельми, вельми сумная. Король робил все, как только развеселить ее. Але гэта не допомагало. Ён куплял ей найдорожейшие и найпрыгажейшие сукенки. Але гэта не допомогло. Адмыслова для яе король побудовал палац з мармуру и золота. Усё дарма. Королевна ўсё адно была сумнаю. Дзеля таго, каб дараваць дачушцы чарговыя падарункі, няшчасны бацька быў вымушаны падвысіць падаткі ў сваім каралеўстве. Кароль склікаў найлепшых лекараў. Але нават яны не далі рады вылечыць каралеўну ад суму. Тады ён вырашыў звярнуцца да мудраца. А той даў яму вось такую раду. Твоя дачка павінна надзець кашулю шчаслівага чалавека. І тады яна будзе здароваю і радасною. І кароль вырашыў знайсці такога чалавека, каб прывезці ягоную кашулю сваёй дачцэ. Кароль апрануўся як селянін і вырушыў у дарогу. Ішоў тыдзень, месяц. Але ніяк не мог знайсці. Усе былі неспакойнымі або сумнымі. Або и одно, и другое разом. Кароль ужо хацеў адмовіцца ад пошукаў, але аднаго дня, мінаючы поле, ён заўважыў трох мужчынаў, што касілі збожжа. Сонца моцна прыпякала, і таму яны працавалі без кашуляў. Дзень набліжаўся да поўдня, і хлопцы схаваліся ад сонца пад дрэвам, пілі ваду і адпачывалі, размаўлялі і голасна смяяліся. Один з іх выглядаў асабліва задаволеным. Ты шчаслівы чалавек? Так. Я заплачу, колькі папросіш, толькі аддай мне сваю кашулю. У мяне няма кашулі. Наш кароль увёў настолькі высокія падаткі, што я быў вымушаны прадаць апошнюю кашулю. Вазьмі маю кашулю і хадзем са мною. Кароль выдаў дачку замуж за гэтага юнака. Ой-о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 й
Только это еще не конец. У молодых было двое детей. Фрейдль и Симха, что значит «утеха и радость».